Гісторыю робяць мужчыны. Гучыць нібы аксіёма. Зямля абарочваецца вакол сонца, дождж ідзе з неба. Па шчырасці, я заўсёды не ведаю, як спрачацца з настолькі безапеляцыйнай тэзай, прыводзіць нейкія прапорцыі, графікі, дыяграмы. Так, гаворка аб'ектыўна ідзе пра тыя часы, калі жанчына мела менш правоў за мужчыну. Але я кажу па-іншаму. Гісторыю рабілі і робяць не толькі мужчына. І наша з вамі гісторыя выдатнае таму сведчанне. З вамі Кацярына Ваданосава ў серыі перадач ад кампаніі «Будзьма беларусамі» пра беларуска-украінскую гісторыю «Трызуб і пагоня». Тут мы разбіраем простыя, зразумелыя, а часам складаныя і дыскусійныя моманты нашай сумеснай гісторыі і сучаснасці. З чаго пачаць? З зямлі. Так, з асноўнага, базавага. Зямля ў нашых мовах жаночага роду, роўна як і бацькаўшчына, айчына, радзіма. Узгадайце, маці-зямля, маці-краіна. Гэта, напэўна, рэха колішніх, даўно забытых жаночых культаў, пра якія памятаюць хіба толькі каменныя бабы ў стэпах Донбасу. Пазней народная вера ў маці-заступніцу эвалюцыянавала ў культ Маці Божай, які мае ў Беларусі і ў краіне безліч твараў, адметнасцяў, паказальных цікавостак. Да яе маліліся ў самую цяжкую хвіліну пра шлях, пра ратунак, пра перамогу. Да чаго тут гэтае лірычнае адступленне, можаце вы запытацца? А хаця б для таго, каб нагадаць, што нельга проста ўзяць і слепа паверыць у міф савецкіх гісторыкаў пра тое, што жанчына ажно да вялікай акцябрьскай рэвалюцыі была тут усяго толькі рэччу, прадметам мэблі. Можа, у іх там, на Масковіі, так і было, окей? У нас жа, нягледзячы на ўсе папраўкі на час і традыцыю, поўна прыкладаў, калі жанчыны рулілі не толькі сваім лёсам, але і лёсам мужчын і цэлых краін. Першыя жаночыя постаці, вядомыя нам з гісторыі Беларусі і Украіны, гэта рашучыя, любячыя, прынцыповыя, накшталт Лагерты серыялу «Вікінгі», які вы, магчыма, глядзелі. Той самы тыпаж жанчыны-ваяра. Возьмем, напрыклад, княгіню Вольгу, Хельгу, якая стала княжыць на Русі пасля смерці свайго мужа, Інгвара. Мужа забілі драўляне, такое племя, бо той некалькі разоў запар хацеў стрэсці з іх даніну. І помста Вольгі была папросту страшнай. Паводле легенды, у Кіеў прыбылі паслы драўлянаў, каб прапанаваць удаве пайсці замуж за свайго важака. Першае пасольства Вольга жыўцом пахавала ў чоўне побач са сваім палацам. Другое спаліла ў лазні. Трэці акт помсты – паход на драўлянаў і вынішчэнне іх сталіцы – Іскрысціня. І разам з тым Вольга – першая княгіня-хрысціянка. Паводле легенды, яна выправілася ў Царград, Канстанцінопаль, дзе імператар, як кажуць, паклаў на яе вока. Тая высунула ўмову. Яна хоча ахрысціцца перад шлюбам, ды яшчэ і каб імператар быў яе хросным бацькам. Так і зрабілі, і калі той зноў пачаў размову пра шлюб, княгіня адказала: «Так, а хто ж за бацьку замуж выходзіць? Всё, давай, пока». А пра гісторыю з Рагнедай, Рагнхільд, Полацкай і Уладзімірам мы ўжо распавядалі, але я зараз паўтару галоўнае. Нават пасля забойства бацькі і прымусовага шлюбу жанчына не забылася пра помсту. І гэта праз гады, калі яе сын Ізяслаў ужо мог трымаць меч у руках. Яна ўначы паспрабавала забіць нялюбага, той уразіўся, выслаў яе прэч, але забіць у адказ усё ж не наважыўся. О як! Карацей, нравится-не нравится терпимая красавица – это докладно не про наших дзяўчат. Ни зараз, ни ў тую эпоху. Некаторыя гісторыі ўвогуле суперкінематаграфічныя. Вось Саламея Русецкая, скажем. Дачка звычайнага мешчаніна з Наваградка пачатку 18 стагоддзя. Калі Саламеі споўнілася 14, яе аддалі замуж за немца-лекара, а той узяў і завёз яе ў Стамбул.
Спачатку Саламея вучылася ў яго, дапамагала. Потым працавала ўжо сама. Яна вывучыла лаціну, дадала сюды нейкія бабульчыныя знахарскія веды і стала мегазапатрабавальным лекарам. Яна пераўзышла першага мужа, далей пераўзыходзіла і ўсіх астатніх, бо на адным справа не скончылася. Некаторым яна дапамагала грашыма, а аднаго з мужоў нават выкупіла з рабства. Былі ў Саламеі і свае рабы, дарэчы, вось так. На радзіму Саламея вярнулася ўжо з грашыма і статусам па запрашэнні радзівілаў у Нясвіж. Потым ёй стала сумна, паехала ў Пецярбург, пасля ў Вену, пасля зноў у Стамбул. Шляхі яе падарожжаў губляюцца недзе на Блізкім Усходзе, але, што фантастычна, яна паспела пакінуць нават мемуары, проста прыгодніцкі раман «Авантуры майго жыцця». Можна браць і круціць кіно з такой назвай. Ці «Ліцвінскі пацыент», напрыклад. Чаму не? Падобны арыентальны каларыт ёсць і ў іншай стамбульскай гісторыі, калі дзяўчына не па сваёй волі трапляе ў далёкі край і атрымлівае там усё, што хоча. Канешне, размова пра Раксалану, а гісторыя адбываецца на 2 стагоддзі раней. Раксалана ў перакладзе «дзяўчына з Русі». Іншае імя Хюрем Султан, вясёлая, прыносячая радасць султанша. Сапраўднае імя Анастасія Лісоўская. У гарэме таленавітае дзяўчо дабралося да бібліятэкі, вывучыла Каран і мову, а пасля першай ночы настолькі ўразіла Сулеймана, што той больш не прымаў палітычных рашэнняў без уліку яе меркавання. З часам Раксалана ўжо сама прымала пасольствы і займалася палітыкай. Вось такі вось слабы пол. Вось мне хочацца ўсіх пералічыць. А ўсіх і не пералічыш. Барбара Радзівіл, якая круціла пачуццямі караля і вялікага князя Жыгімонта II Аўгуста, што пры сваім жыцці, што па смерці, калі манарх не змог супакоіцца і шукаў яе ў іншым свеце. Францішка Уршуля Радзівіл, пісьменніца, паэтка, мастачка, драматург, і гэта на пачатку 18 стагоддзя. І Эмілія Плятар, дваранка, якая была палявым камандзірам у антырасійскім паўстанні ў 1830-31 годах, адмовілася адступаць і заплаціла за гэта жыццём. Украінскую культуру на пераломе 19-20 стагоддзяў проста нельга ўявіць без паэткі Лесі Украінкі, якая, дарэчы, ўсё жыццё кахала рэвалюцыянера з Мінска Сергея Мяржынскага, які памёр у яе на руках. Таксама узгадаема оперную легенду Саломею Крушельніцкую, акторку Марыю Занковецкую і іншых. Наогул у такім бурлівым і жорсткім 20 стагоддзі жанчыны, што з беларускага, што з украінскага боку, неаднойчы змагаліся з ворагам плячо да пляча з мужчынамі, альбо нават тады, калі мужчыны адступалі. Скажам, Олена Теліга, дачка міністра УНР, літаратарка, сябар ОУН, якая ў часы вайны на свой страх і рызыку выехала ў Кіеў. Туды, дзе за сябрамі арганізацыі палявалі нямецкія спецслужбы. Усяго 36 гадоў бурлівага жыцця, якое скончылася ў 1942. А яшчэ радкі вершу, як запавет, що Бог зійшла в мені найбільший дар, гарячу смерть, незимне умирання. А вось прыклад Ларысы Єнюш, якая, дарэчы, як і Олена Теліга, перад вайною жыла ў Празе. Магчыма, яны нават былі знаёмыя. Паэтка, жонка паспяховага лекара, якая ў адказны момант выратавала архівы БНР у эміграцыі. Савецкая ўлада прыпомніла ёй усё. СМЕРШ знайшоў жанчыну ў Чэхаславаччыне, вывез у Мінск, дзе яе дапытваў асабіста кіраўнік КДБ Цанава, а пасля быў суд і лагерны тэрмін у 25 гадоў. Там, у лагерах, іншыя вязні называлі яе мама, а вершы, напісаныя на абрыўках паперы, глюкозай, бо тыя лекавалі і вярталі да жыцця. Нават пасля выхаду на волю і да самай смерці яна так і не прыняла савецкага грамадзянства. Яна была грамадзянкай БНР, а па сабе пакінула мемуары, споведь, у тым ліку пра тое, як камуністы ў лагерах здзекаваліся з жанчын. Тыя самыя камуністы, якія нібыта вызвалілі жаночы пол ад патрыархату і падарылі свята 8 сакавіка.
Праўда, мабыць, у тым, што бальшавікам нашых жанчын не трэба было ні ад чаго вызваляць, хіба ад саміх сябе. Бо не было ў нашай гісторыі ні дамастрою, ні хатняга гвалту як нормы, ні гарэмаў, нічога такога. Таму, калі сёння часам у абсалютна бесчалавечых умовах беларускія ці украінскія жанчыны дэманструюць смеласць, прынцыповасць, вытрымку, гэта добры працяг старых народных традыцыяў, бо наша айчына жаночага роду. Дзяліцеся нашай інфармацыяй, ставьте, калі ласка, падабайкі і подписывайтеся на канал. І мы заўсёды вельмі ўдзячныя за падтрымку донатамі па спасылцы ў апісанні пад відэа. Будзьма разам з сапраўднай гісторыяй. Будзьма разам з Украінай.